Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра фатографа Яна Булгака. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Давайте пазнаёмімся з нашым гістарычным госцем. Наш гістарычны гость – это фотограф. Ян Булгак нарадзіўся ў 1876 годзе у маёнтку Асташын на Наваградчыне. Дарэчы, гэта даволі такая знакамітая пратэстанцкая зямля. Там быў кальвінскі збор. Ён са шляхецкай сям'і, але на той момант ужо даволі збяднелай. Зацікавіўшыся фотаздымкам, ён зрабіў цэлыя шэдэўры, тысячы фотаздымкаў, асабліва ён любіў фотаграфаваць архітэктуру і захаваў для нас абліччы тых архітэктурных будынкаў, якія на сённяшні момант зніклі. Вельмі цікавая ягоная гісторыя, як ён зацікавіўся фатаграфіяй. Рэч у тым, што аднойчы быў дзень народзінаў ягонай жонкі, і яна атрымала ў падарунак фотоапарат. Як фотоапарат у падарунак жонцы паўплываў на далейшае жыццё Яна Булгака? Вось тут вельмі цікавае пытанне. Рэч у тым, што на той момант гэта была даволі такая, скажем так, дарагая фотамашына, як тады называлі. І, канешне, ягоная жонка, яна не ўмела карыстацца, ды ён на той момант не ўмеў карыстацца. Калі мы паглядзім на сённяшні момант, фактычна кожны чалавек, які ўжо там старэйшы за 3 гады, ён умее карыстацца фотоапаратам. А на той момант гэта былі лічаныя людзі. І вось ён зацікавіўся жончыным падарункам, ён пачаў рабіць спачатку аматарскія фотаздымкі на пласцінах, пасля праяўка, але з цягам часу ўжо праз 7 гадоў пасля таго, як ён асвоіў гэтую навуку фатаграфічную, ён атрымаў адну з буйнейшых фатаграфічных прэміяў у Парыжы. Як прафесійна развіваўся наш герой і чаго дасягнуў? На самом пачатку ён быў фотографам вельмі сур'ёзным. У якім сэнсе? У тым сэнсе, што для яго было вельмі важным момантам неяк праявіць сябе як фотографа. У гэтым сэнсе ён пачаў супрацоўнічаць з некаторымі часопісамі. Калі змяшчаюць твае фотаздымкі ў часопісе, то ты ўжо фотограф, там падпісваюць, это як мастацкі твор. Фотаздымак зроблены тым і тым. Вось гэтыя фотаздымкі ў часопісе ён рабіў даволі такі працяглы час, 10 гадоў 5. У розных, у віленскіх, у варшаўскіх часопісах, у петербургскім часопісе ён рабіў гэтыя фотаздымкі. І ўрэшце рэшт ён зацікавіўся тэхнікай мастацкага фотаздымку. На той момант лічылася, што мастацкі фотаздымак – гэта мастацтва, скажем так, у такім сучасным разуменні гэтага слова. А проста фотаздымак – гэта для дакументаў, напрыклад. Гэта ўжо менш мастацтва. Ён вучыўся ў Берліне пэўны час у знакамітага нямецкага фотографа. Ён вучыўся ў Францыі і асвоіў тэхніку мастацкага фотаздымка. І вось гэта зрабіла яго славутым. І пасля гэтага ён пачаў проста аб'язджаць усю Беларусь і Літву і пакінуў пасля сябе больш за 10 000 мастацкіх фотаздымкаў. Ці праўда, што ён быў афіцыйным фотографам горада Вільні? Вельмі важнае такое пытанне. Мала хто ведае, што ў 1919 годзе у Вільні была уведзена спецыяльная пасада афіцыйнага фотографа. Безумоўна, тут Ян Булгак быў адным з лепшых на яе прэтэндэнтаў. А ён ужо меў славутую парыжскую прэмію. Дарэчы, атрымаў ён яе за такі фотаздымак «Промні святла скрозь цемру», ён назваў. Проста сфотаграфаваў свой кабінет з прыадчыненай фіранкай, праз які раніцай пачалі свяціць прамяні сонца. Спадабалася ўсім у свеце, ўсім фотографам. Гэта сусветная прэмія. І вось яго прызначылі. І ён ажыццяўляў гэту функцыю, на гэтай пасадзе працаваў з 1919 па 1939 год. Вялікае атэлье ў цэнтры гораду. Ён быў чалавекам, які, скажем так, зафіксаваў віленскае жыццё, адлюстраваў яго у многіх яго праявах. Дзякуючы яму мы ведаем, што адбывалася ў Вільні вось у гэты
цяжкі міжваенны перыяд. Так што гэта праўда, і можам сказаць, што гэта пасада дазволіла яму значна больш развіць сваё мастацтва. Якія паслугі аказвала фотаатэлье Яна Булгака? Вось гэта таксама такі цікавы момант. Фотаатэлье прадугледжвала, што ён не толькі сам фатаграфаваў, але і ў яго былі супрацоўнікі. Па-першае, на той момант ужо з'яўляецца дакументацыя. Чалавеку патрэбны пашпарт, напрыклад. Яму патрэбна зрабіць фотаздымак якасны. Фотаздымак ён робіць, ён ідзе ў фотаатэлье. Лепш за ўсё, конечно, афіцыйнае, там, дзе ёсць штэмпсель такі. І гэтыя фотаздымкі, яны лічыліся такім, даволі якасным прадуктам доўгатрывалым. Пасля пытання крыміналістыкі. Напрыклад, некае здарэнне адбылося ў горадзе. Трэба выехаць на месца здарэння і зафіксаваць. Тут, конечно, гэта было рэчавым доказам у судзе, таму патрэбна была вялікая якасць. Таксама нейкія падзеі жыцця, напрыклад, вяселля, ці пахавання, хрэсьбіны, хрысцілі, там, дзяцей, напрыклад, усюды маглі замаўляць вось гэтыя паслугі. Таму так ці інакш, праца была. Нават ён пісаў у сваіх успамінах, што некаторы перыяд проста завалены працай. Ян Булгак і Фердынанд Рушчыц. Сапраўды цікавая такая тэма, таму што Фердынанд Рушчыц гэта мастак, ён нарадзіўся ў Вішневе на Віленшчыне, у прынцыпе недалёка ад месца нараджэння Яна Булгака. Ён быў чалавекам, які паўплываў на яго проста неверагодным чынам. Ян Булгак казаў, што в прынцыпе Рушчыц зрабіў яго фотографам афіцыйным, таму што убачыўшы фотаздымкі Яна Булгака, Рушчыц казаў: я столькі карцін не намалюю, трэба, каб заняўся этой справай і фотограф. І вось ён натхніў яго, і ён меў даволі вялікі ўплыў у магістраце віленскім, і таму, дзякуючы яму, ён стаў афіцыйным фотографам. Гэта раз. А па-другое, ён навучыўся ад яго, пераняў мастацкую тэхніку Фердынанда Рушчыца ў стылі імпрэсіянізму. Распавядзіце, калі ласка, пра спадчыну Яна Булгака. Вось тут адбылася невялікая такая рэч, якая на сённяшні момант паўплывала на ўсё. Ягоная калекцыя загінула ў час вайны. Больш за 10 тысяч фотаздымкаў згарэлі. Цяпер проста па крупіцах збіраюць копіі. У Варшаве, таму што апошнія свае гады ён жыў у Варшаве. У Варшаве ёсць нават спецыяльная такая студыя Яна Булгака, дзе гэтыя фотаздымкі сабраныя. І цяпер кожны фотаздымак гэта на вагу золата. А засталася кніга ягоных успамінаў, засталіся рэпрадукцыі, зроблены з ягоных фотаздымкаў і копіі з ягоных фотаздымкаў. Гэта фактычна вуліцы, касцюмы, гэта самая розная сцэна жыцця. Спадчына яго ёсць, і мы ёй можам карыстацца. Фатаграфія захапіла Яна Булгака. Ён з усёй палымянасцю зрабіў яе справай свайго жыцця і стаў прызнаным майстрам святла і ценю. Мы сёння таксама калекцыянеры ўспамінаў і ўражанняў. Дапамагае сучасны мабільны тэлефон. Кожны мае камеру, а значыць, пад рукой архіў жыцця, у якім назапашваецца матэрыял. Яго можна гартаць, зноў і зноў праглядаць, абмяркоўваць, распаўсюджваць. Ён гісторыя, якую захоўвалі мы ці для нас. Што трапляе ў аб'ектыў нашых фотаапаратаў? Штодзённасць без фільтраў і фоташопу. Нашы аматарскія ці прафесіянальныя фотаздымкі паказваюць, што нас цешыць і што непакоіць. Праз аб'ектыў людзі могуць глядзець на навакольны свет нашымі вачыма. Няхай і наша жыццёвая праўда будзе памятнай і павучальнай. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!